Гэты горад хавае нейкую старажытную таямніцу. І вось я тут. Сімвалы, рукапісы, старонкі старых кніг. Я даўно шукаю разгадку. Спачатку мне падалася, што сустрэчы тут выпадковыя. Але нечакана я зразумеў, што рухаемся мы да адной мэты. Разам мы павінны разгадаць загадку, зашыфраваную ў старажытных сімвалах. Прыгода пачалася. Мы шукаем адказ. Нас захапіла мінулае гэтых мясцін. Мы як быццам убачылі той час, калі на старажытным шляху з вараху грэкі пачалася гісторыя старажытнага горада. Мы бачым вялікую раку і разумеем, як караблі, якія адыходзілі ад гэтых берагоў, сталі сімвалам горада, які вядзе нас далей, да Сафіі. Храм, якому без малога ўжо 1000 гадоў, і сёння ўзвышаецца як велічны карабель над роўняддзю ракі. І зноў пошук. Яшчэ адзін сакральны сімвал. Сімвал духоўнасці і адраджэння. Ён звязаны з імем вядомай князёўны манашкі, заступніцы беларускай зямлі. Памяць пра яе беражліва шануюць і сёння. Жыхары гэтага горада ветлівыя і гасцінныя, але маюць ледзь улоўны свой асаблівы характар. Бо гэта быў заўсёды вольны горад, які гандляваў з найбуйнейшымі гарадамі Еўропы. Сюды імкнуліся купцы, вандроўнікі, навукоўцы з усяго свету. Гэта горад ведаў, з даўніх часоў напоўнены галасамі шкаляроў і студэнтаў. Мы шукаем разгадку ў старых мурах. Што азначае знак, за якім мы ішлі? І горад аказаў нам. Бо ў гэтых сімвалах вечнае імкненне да жыцця. У іх душа беларускага народа. Гісторыі, запісаныя ў народных паданнях. Полацк — горад святла, дзе сонца сустракаецца з месяцам.